Брэсцкі дзяржаўны каледж сувязі прымае абітурыентаў як на аснове агульнай сярэдняй адукацыі, так і агульнай базавай. Маргарыта Барысенко падае дакументы на спецыяльнасць дакументазнаўства і дакументацыйнае забяспечванне ўпраўлення. Сярэдні бал пасведчання аб адукацыі ў дзяўчыны вышэй за 8. Хочу идти на секретаря референта, потому что я давно уже об этом мечтала. Я считаю эту профессию востребованной, и мне этот колледж очень много друзей советовали, много знакомых тут учатся. И я, в общем, надеюсь очень пройти. Сёлета ў Брэсцкім дзяржаўным каледжы сувязі з'явілася навінка. Цяпер тут ажыццяўляецца набор на спецыяльнасць сеткі тэлекамунікацый. Выпускники получают квалификацию техник по телекоммуникациям. Они в перспективе будут осуществлять монтаж, наладку, ремонт и обслуживание сетей и систем телекоммуникаций. На рынку працы асабліва запатрабаваны медыкі. Атрымаць сярэднюю медыцынскую адукацыю можна ў Брэсцкім дзяржаўным медыцынскім каледжы. Тут вядзецца прыём па 2 спецыяльнасцях – лячэбная справа і сястрынская справа. Абітурыентка Тамара Барановская марыць стаць фельдшером-акушером. Всегда хотела связать жизнь с медициной, было интересно. Последние 2 года готовилась. Для начала пыталась поступить в институт, но не получилось, и уже решила прийти в колледж. У параўнанні з мінулым годам павялічыўся набор на спецыяльнасць лячэбная справа и паменшыўся на сястрынскую справу. Документы мы принимать продолжаем, и прием будет продолжаться на бюджет по 9 августа включительно. Также параллельно мы принимаем документы на платной основе. На платной основе мы будем принимать документы по 16 августа включительно. Кадры сярэднеспецыяльнай прафесіянальна-тэхнічнай адукацыі сёння карыстаюцца попытам. Аб гэтым гаворыць колькасць жадаючых паступіць менавіта ў каледжы. У цэлым ужо зараз кантрольныя лічбы прыёмаў сярэднеспецыяльнай установы амаль выкананы. План приема не представляет угрозы по базовому образованию. Немножечко медленнее идет подача документов после средней школы, потому что, наверное, кто-то еще оставляет надежду поступить в вуз по дополнительному объявленному набору, либо же на платной основе. Баллы, как правило, колеблются выше 6. Усяго ў Брэсцкай вобласці ажыццяўляюць набор 23 сярэднеспецыяльныя навучальныя установы. Найбольшай папулярнасцю абітурыентаў карыстаюцца прафесіі сферы паслуг, юрыдычнага, эканамічнага накірунку і не толькі. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».